Легенда про птушку. Авторская программа Анастасии Аудзевич. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Вітаю вас, мои шановные слухачы ды гледачы YouTube канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аудзевич і гэта легенда пра птушку. Але птушка сёння у нас будзе вельмі незвычайная, бо яна нават і не птушка. Знаходжуся я ў парафіі безаганнага зачацця Свяцейшай Панны Марыі у Менску, Сухарова. Гэта мой родны касцёл. Вось так святочна ўсё ўпрыгожана, і гэта не здарма, бо мы яшчэ трываем у актаве Пасхі, і размаўляць мы будзем пра пасхаліцу або велікодніцу. Магчыма, хтосьці ўжо ведае, пра што пойдзе размова, а для кагосьці гэта будзе такая вялікая цікавостка, бо вось гэту Божую істоту, пра якую я хачу вам распавесці, яна, дарэчы, не птушка, але калісьці яе лічылі, вось, што яна послана Богам як птушкі нам у дапамогу. Ось, і яна вельмі цесна звязана з такім велікодным перыядам. Хто ж такая велікодніца або пасхаліца? Гэта адна з народных назваў Божай кароўкі. І сапраўды гэта так. Нават вось сама яе больш распаўсюджаная назва Божая кароўка падкрэслівае такую духоўную сувязь паміж боскім пачаткам у кожнай жывой істоце і нашым чалавечым успрыманнем. І сапраўды велікодніца вельмі часта асацыюецца з Вялікаднём, з Пасхай, з Багародзіцай, увагуле з такім велікодным часам. І, канешне же, лічыцца сімвалам поспеху, абароны, нясе такі рэлігійны падтэкст, бо гэта сапраўды Божая кароўка, жывёла Бога. Рэлігійная сувязь, такі падтэкст ёсць. Увагуле у хрысціянскай традыцыі, асабліва ў каталіцкай, Божую кароўку або велікодніцу лічыць птушкай Маці Божай або жуком Маці Божай. Назва гэтая пайшла ў сярэднія такія стагоддзі, таму, напэўна, людзі сільна не ўглубляліся, вось, каб усё класіфіцыраваць, што гэта птушкі, гэта казуркі і гэтак далей. Да? Далі такую назву, і мы яе маем да сённяшніх дзён. І вось менавіта гэтая велікодніца, яна асацыюецца з Маці Божай у велікодны перыяд. Лічыцца, што колькі кропачак вось знаходзіцца на спінкі гэтай Божай кароўкі, калі ты яе знайшоў, а яны ў гэты час пачынаюць прыблізна каля Вялікадня прасыпацца ўжо, то трэба назваць ці 5 нейкіх мук, пакут, якія мела Панна Марыя ў сваім жыцці, ці вось тыя цноты, то бок назваць па колькасці гэтых кропачак. Вось існуе такая прымета, і нават я ведаю, што ў Грэцыі ёй шырока карыстаюцца. Велікодніца – гэта таксама сімвал поспеху, і я пацікавілася, што амаль што ва ўсіх культурах ды рэлігіях гэта сімвал поспеху, гэта сімвал добра, сімвал некай абароны, сімвал такой абароны ад няўзгод увагуле ў жыцці нават, і сустрэць гэтую казурку – гэта добры знак. Ну і, канешне, як яе толькі не называлі, мы будзем да гэтага яшчэ звяртацца, і Божая кароўка, і пасхаліца, і велікодніца, і Божы мукамол, і Божая кароўка, і гэтак далей. Але заўжды падкрэсліваецца вось такая сувязь з нечым Божым. Цікава тое, што, напэўна, кожны з нас калісьці браў гэтую істоту на руку, калі знаходзіў, так, садзіў, казаў: Божая кароўка, ляці на небка, як там, дай маім дзеткам, там чакаюць дзеткі, дай ім канфеткі, нешта такое, гэты вершык. І мы ўсе ёю мілаваліся. Напэўна, ніхто яе не баіцца. Адзіны жук, які не вызывае нейкага страху ні ў кого, ні ў дарослых, ні ў дзяцей. Вось такая цікавая Божая кароўка. Але давайте разбірацца, з чаму Божая кароўка і чаму ўсё ж такі велікодніца. Кароўка. Ну, калі мы пабачым сельскагаспадарчую жывёлу, карову, так, то часам можна сустрэць такую фарбоўку, калі ёсць плямы. Кажа, што вось менавіта да гэтага звярнулі ўвагу, што тут плямкі, там плямкі. Але дзіўна тое яшчэ, што калі ты гэтага жука трогаеш, то яна выдзяляе такое спецыяльнае рэчыва, і людзі казалі, што гэта малачко.
Ну, таму так і пайшло. Там карова ў плямах дае малако, і тут нейкая маленькая істотка ў плям,ках і таксама дае гэтае малако. Таму у памяншальна-пяшчотнай форме яна кароўка. А чаму ж яна стала Божай? І вось тут меркаванняў некалькі, але гэта легенда пра птушку. Ну, двуххвосці сёння птушка, але вось пра тое, чаму Божая, ёсць вельмі прыгожая легенда. Яна распавядае нам пра тое, што вось надышла Пасха, надышоў Вялікдзень, прыгрэла сонейка, ўсё пачало расці, квітнець, сельскагаспадарчыя культуры пайшлі буйнець, і тут наляцела на іх тля. Ды ў такой колькасці, што гэта проста было жахліва. І людзі пачалі маліцца, што з'ядуць жа ўвесь новы ўраджай, вось адразу ж на пачатку яшчэ расліны нават не выраслі, а іх ужо ядуць, гэтай казуркі дрэнныя, шкодныя. І вось праз такія малітвы, праз просьбы, каб заступілася Маці Божая, аднекуль з неба ляціць велізарна з грая гэтых казурак. Божых каровак або велікодніц. І ўсё гэта асядае якраз на тыя палі, якія ела тля. І, канешне же, мы ведаем, што Божыя кароўкі, яны вельмі патрэбныя нам, бо яны знішчаюць гэтых драпежнікаў, які харчуюцца нашымі добрымі раслінамі. І, канешне же, яны вырабаталі увесь ураджай таго года. Адсюль і пайшло, што гэта божабёла, гэта істота была послана нам Богам, Божья каровка. Але маліліся людзі пра заступніцтва да Маці Божай. Таму асацыююць Божую кароўку або велікодніцу менавіта з Марыяй. І, канешне, ўсё гэта адбывалася якраз у актаву Пасхі, як распавядае нам легенда, таму яна яшчэ і велікодніца або пасхаліца. І сапраўды вось такая дапамога ад Бога прыйшла людзям у выглядзе гэтага маленькага жука. За суткі Божая кароўка сапраўды можа з'есці каля 200 казурак. І гэта вельмі вялікая колькасць. Яна адна з'ядае 200. І сапраўды вось гэта запрыкмецілі нашы продкі. І лічылі, што калі прыляцелі Божыя кароўкі, калі яны існуюць, гэта вельмі добры такі Божы знак. У Германію Божую кароўку называюць жуком святой Дзевы Марыі. У Аргенціне завуць кароўка святога Антонія. Увагуле вельмі шмат такіх назваў гэтай істоты, якія звязаны з такім рэлігійным падтэкстам, і з'явіліся яны, калі я даследавала ў асноўным у сярэднія стагоддзі. Вось, кароўкі сілкуюцца усім, што знойдуць, гэтыя чарвякі, белакрыўкі, абцугі, тлі і гэтак далей. І крыху пазней пра гэта яшчэ скажу, іх нават разводзяць спецыяльна для гэтых такіх мэт, каб абараніць новы ураджай. Гісторыя ведае вельмі шмат прыкладаў, калі менавіта Божая кароўка у сучаснасці ратавала ўраджай. Ёсць Божыя кароўкі, называюць радаліі. Яны знакамітыя тым, што вырабаталі плантацыі цытрусавых, велізарная плантацыя, так? У Каліфорніі, Фларыдзе, Алжыры, Японіі, Новай Зеландыі, дарэчы, на Чарнаморскім пабярэжжы гэта ўсё таксама дзейснілася, бо прывезлі з Аўстраліі жалобчатага чырвіца. А ён не местны, не тутэйшы, і ён адразу ж пайшоў размнажацца, ўсё гэта там порціць, есць, і вось каб вырабатваць ураджай, увагуле плантацыі, сады гэтыя цытрусавыя, паехалі ў Аўстралію па тую Божую кароўку і прывезлі яе ўжо на новыя тэрыторыі, каб яна ратавала. І сапраўды, вось менавіта наяўнасць гэтай Божай кароўкі усю гэту сітуацыю неяк выправіла. Вось, колер, чырвоны колер Божай кароўкі, ён апавядае нам пра пачуцці Багародзіцы. Бо раней Марыю люстравалі ў чырвоным адзенні, так? І толькі крыху пазней, уже бліжэй да сярэдніх вякоў, калі з'яўлялася ўжо блакітная фарба, яна была самай такой дарагой, не таннай, а вельмі-вельмі дарагой. Вось, то бок Марыю пачалі люстраваць у блакітным, а першыя такія выявы панны, яны ў чырвоным. То бок, таму і казалі, што чырвоны колер – гэта колер панны Марыі. І вось яна, як птушка Маці Божай, Божая кароўка, уся апранутая ў чырвоны.
Ну і то бок чырвоны ўвагуле, ён досыць такі велікодны колер, мы яйкі ў чырвоны фарбуем і гэтак далей. Вось, адсюль мы маем такую велікодніцу альбо пасхальніцу. Як не паглядзець, назва гэтага жука на кожнай мове звучыць вельмі ласкава. Божая каровка, пасхальніца, велікодніца. Дзіва тое, што, напрыклад, у Англіі Божую кароўку завет Леді Бёрд. Леді – гэта панна Марыя, Бёрд – птушка, то калі перакласці птушка Мадонны. Ось, то бок, як не паглядзі, як не пакруці, заўжды гэту Божую кароўку уключаюць у світу паны Марыі. Дарэчы, кажуць, што ёсць яшчэ і на людзей вось такі выраз Божы чалавек або чалавек Божая кароўка. А тое, што ён такі даверлівы, бескрыўдны, вось, вайшло ў наш такі сінтаксіс, у нашу марфалогію і гэты выраз. Але калі звярнуць увагу ўжо на Божую кароўку бліжэй, давайце угледзімся, што ж гэта за стварэнне такое. Мы ўсе лічым, што яна жыве дзесьці на раслінах, там на дрэвах, на кустах, на кветках, але жывуць яны таксама і у зямлі, нават у каранях раслін і гэтак далей. У мурашніках нават часта знаходзяць дом гэтай казуркі. Божыя кароўкі актыўна рассяліліся па ўсім свеце і жывуць нават у тундры і ў пустынях. Цікава тое, што Божыя кароўкі, яны пералётныя. Сапраўды, яны збіраюцца ў велізарныя зграі і ўвосень часам адпраўляюцца зімаваць туды, дзе будзе цяплей. То есть не застаюцца зімаваць, а адлятаюць нават як птушкі. Вось тыя, хто застаецца, яны ўжо хаваюцца сярод лістоў апалых, камянёў, дзесьці глеба, да чалавека ў дамы пытаюцца схавацца, ім павінна быць цёпла. Але вось тыя, што адлятаюць, гэта велізарныя зграі. Часам настолькі велізарныя, што вось яны, калі садзяцца адпачываць, то гэта велізарная такая калонія гэтых Божых каровак, якая важыць некалькі тонн. І вось калі успомніць тую сярэднявечную легенду, якую я вам распавядала, магчыма, так і было, што гэта магчыма тыя ж самыя Божыя кароўкі, якія калісьці восень адляцелі. Вось, далей увесну яны пачалі вярталіся вось такой велізарны зграй. Мне падаецца, што адсюль гэта ўсё і нарадзілася, што людзі маліліся, Божу провід сапраўды, і вяртаецца велізарны зграй гэтых Божых каровак, велікодніца сядае, і ўвесь ураджай выратаваны. Вось, сапраўды, гэта такая вялікая цікавостка. Як фарміруюцца Божыя кароўкі да адлёту? Увагуле іх вось гэта карта міграцыі, як яны вырашаюць, куды ім трэба ляцець, дзе будзе цёпла, дзе будзе утульна зімаваць. Вучоныя і да гэтай пары не высветлілі. Магчыма, гэта сапраўды Божы провід, некае натхненне на них зыходзіць, і гэтай казуркі кудысьці вандруюць. Падчас палёту кожная маленькая Божая кароўка робіць 85 узмахаў крылаў за 1 секунду. Плямай на спінкі Божай кароўкі папярэджваюць драпежнікаў аб тое, што есці яе не трэба. Божыя кароўкі часам застаюцца і зімуюць, і тыя, што засталіся зімаваць, працягваюць сваё жыццё толькі на занапашаных летам запасах. То бок, ось тое, што яны наелі за лета, гэта дапамагае ім дажыць да вясны. Цікава тое, што Божыя кароўкі могуць быць розных колераў. Увагуле, гэта могуць быць і ружовы, і белы, і жоўты, і аранжавы, і нават чорны. У свеце існуе больш за 5000 відаў Божых каровак. І яны могуць быць рознакаляровымі. Некаторыя віды Божых каровак увагуле не маюць плямаў. Напрыклад, даже так бывае. Мы ў дзяцінстве лавілі Божых каровак і лічылі плямкі на спінкі. Казалі, што чым больше гэтых чорных плямак, тым больш год гэтай кароўкі. Але гэта больш гісторыя для дзетак. Гэта наяўнасць вось колькасць іх на спінкі Божай кароўкі, гэтых чорных плямак, яна вар'іруецца ад 2 до 28 і з'яўляецца такой сінтаксічнай нормай для тых ці іншых відаў Божай кароўкі.
Божая кароўка, перш чым стаць сапраўды вось такой дарослай Божай кароўкай, як кажуць, стадыі імага дарослая особь, яна праходзіць некалькі стадій развіцця ад яйка, лічынкі, кукалкі. І сапраўды вось на гэтых першых сваіх такіх этапах жыцця падвергаецца небяспекі. І, дарэчы, найчасцей з боку недобразычліва настроеных агароднікаў. Божая кароўка адкладае яек шмат групамі. Кожная групка гэта 10-25-80 вось гэтых вот маленькіх яек, якія прыкреплены да расліны з небяспечных, на погляд Божай кароўкі, месцаў у 10 на лісточках і гэтак далей. Вось яйкі маленькія, часам іх лічаць, што гэта нейкія вусені будуць іх вылупляцца, знішчаюць, але гэта Божыя кароўкі. Вось, праз тыдзень вылупляюцца міліметровыя такія лічынкі. І за месяц яна дарастае ў памерах у 3-4 разы больш ад таго, як яна нарадзілася. Становіцца ўжо, калі нарадзілася 1 міліметр, то становіцца 10. Уявіце себе, за некалькі тыдняў яна вось 4 разы буйней стала. І выглядае яна, мякка кажучы, гэтая лічынка вельмі непрывабна. Я ведаю, як яны выглядаюць, але калі вось несці там робіш на градках, то пужаюсь. Бо сапраўды яна выглядае як некая драпежная, страшная пачвара. Як заўжды, гледачам шанцуе крыху больш, чым слухачам, можна пабачыць, як выглядаюць лічынкі. Гэта нешта вялікае, з лапамі, з шыпамі, з рагамі, з вусамі, з нейкімі магутнымі сківіцамі і 6 доўгімі лапамі. Вось гэта нешта выпаўзла і паўзае побач. І сапраўды цёмна-шэрага карычневага такога колеру выглядае, мягка кажучы, зусім непрывабна. І справа ў тым, што усе гэтыя шыпы, нарысты і гэтак далей, якія мае на сябе гэтая лічынка, гэта дапамагае ёй адразу ж так стаць сваёй сярод усялякіх шкодных казурак. Яны лічаць, што яна адна з іх. Вось. Апетыт у гэтых малых вельмі вялікі. І такая вялікая цікавостка, што гэтыя лічынкі, пакуль дарастуць да взрослай асобы, з'ядаюць такую ж колькасць усялякіх гэтых драпежных, шкодных казурак, насякомых, як і дарослыя іх бацькі. Вось. І сапраўды людзі часам травяць вось менавіта гэтых лічынак, бо лічаць, што яны шкодныя. Але мы будзем зараз адукаванымі і будзем заўжды звяртаць увагу, што не, гэта вельмі важна і што гэта яшчэ яны малыя. Чым жа харчуюцца лічынкі? Іх меню яшчэ больш разнастайнае, нават чым у іх бацькоў, бо гэта і тля. Гэта і трыпсы, белакрылкі, чарвякі, павуцінныя абцугі, ложныя шчытовкі, лістаеды. Вось у меня тут такі цэлы вялікі спіс. І сапраўды за сваё жыццё яны з'ядаюць адна вось маленькая гэтая лічынка, 10 мм, з'ядае да 2000 шкодных стварэнняў, якія жывуць на нашых раслінах. Для чалавека, між тым, гэтая лічынка небяспечная. Яна не нападае, не джаліць, не кусаецца і гэтак далей. Вось. Але часам яе травяць, вядуць з ёй вялікую барацьбу. Цікава тое, што, як заўжды, у ходзе эвалюцыі, у гэтым коле знаходзяцца свае дезертыры. Ёсць вельмі цікавая бульбяная Божая кароўка, 28-кропкавая, як яе яшчэ завуць. Вось, яна жыве на бульбе і з'яўляецца такім аналагам каларадскага жука, які ёсць у нас. Але калі жук баіцца мароза ды холоду, то яна нічога не баіцца. Вось, гэтая Божая кароўка таксама любіць бульбу, памідоры, агуркі, кукурузу, сланечнік і з'яўляецца такім вось крыху шкодным аб'ектам. Вось, у нас яе няма. Ось яна у нас не жыве, але у Прыамур'і з'яўляецца там такая, перайшла дезертырства такое. Што яшчэ цікавага дадаць пра Божых каровак?
напэўна, пра вось гэту пахкую вадкасць, божае малачко, ці ўвагуле малачко. Гэта ніякае не малачко, гэта спецыяльнае такое рэчыва. Яно знаходзіцца ў гемалімфе, і выпрыскваюць яны вельмі высокатаксічны яд. Ён называецца кантарыдзін. І сапраўды, калі ён кантактуе са скурай або са страўнікам, ён вызывае вельмі вялікія язвы. Але ёсць нюанс. Мы вялікія істоты людзі, так? Вось я не ведаю, колькі трэба з'есці гэтых божых каровак, ці там, каб яна тебе гэтым малачком апрыскала, каб была нейкая язва на скуры. Але калі мы будзем разглядаць кагосьці маленькага, напрыклад, некую жабку, ось рапуху, то, канешне, для яе гэта будзе вельмі адчувальна. І вось гэта рэчыва трымаецца ў гемалімфе, і пры некай небяспеке божая кароўка яе выпрысквае. Але цікава яшчэ і тое, што сама гемалімфа трымае некалькі вельмі не атрутных, але вельмі горкіх алкалоідаў. І таму, калі хтосьці ўсё ж такі адважыцца з'есці гэтую божую кароўку, то, канешне, яна зусім не смачная і будзе яе выплёўваць. Дарэчы, зараз так сабе ўсэнсавала. Калісьці я глядзела тэлеканал Discovery, і там быў чалавек, які распавядаў, як можна выжываць у джунглях. Яго быў такі цікавы аповед, што калі зусім ужо нечым харчавацца трэба, то лавіць усялякіх там жукоў. Ён распавядаў, як тых есці, у гэтых лапкі атрываць, у гэтых крылы. І памятаю, як ён паказаў божых каровак, кажа, а гэтых глытайце цаліком. Бо яны не надта смачныя, але гэта бялок. Ось, таму сапраўды вось яны не смачныя. І імі мала хто і харчуецца гэтымі божымі кароўкамі. Што ж яшчэ цікавае такое дадаць? Пра тое, што яны вельмі палезныя. Пра тое, што яны знішчаюць велізарную колькасць шкоднікаў. Не толькі, што ходзяць і гэтую шчыкосяць, і яна там нейкае малачко дае, яны ёй харчуюцца. Яны харчуюцца ўсім шкодным і дрэнным. І сапраўды гэта некая такая божая абарона і бяспека для нашых раслін. Хтосьці вельмі дасканалы, вельмі даўно гістарычна эвалюцыйна задумаў яе. І гэта амаль што біялагічнае аружие, біялагічная такая абарона нашых раслін. У сучасным свеце, калі ўжо хімія дайшла і да сельскай гаспадаркі так шырока, што гэта пестыцыды, гербіцыды можна набыць у кожнай краме, якая звязана з сельскай гаспадаркай, людзі пачалі разумець, што гэта не надта файна. Што гэта з аднаго боку ты дасягаеш нейкай мэты, а з іншага боку ты вельмі шкодзіш. І пачалі звяртаць увагу на тое, што трэба разводзіць божых каровак, бо гэта экалагічна і гэта вельмі правільна. І вось такая ёсць цікавостка, што зараз у інтэрнэце нават можна купіць гэтых божых каровак. Іх сапраўды прадаюць, там велізарныя такія каробкі, яны знаходзяцца ў стане такога сна, гэта дарослыя особі. Вы іх набываеце, выпускаеце, вось нібыта яны будуць у вас жыць, і ўсё будзе файна і добра. З аднаго боку, гэта так, гэта праўда, гэта прыродна, гэта не тое, што там па-божаму ў двухкосці, гэта вельмі экалагічна. Гэта не хімія, гэта не пестыцыды, гэта не гербіцыды, гэта нішто не застанецца ў глебе, так? Але на што хачу звярнуць увагу? Божыя кароўкі, якіх вы набываеце, увагуле ўсе божыя кароўкі, для жыцця ім патрэбна вада. Яны ніколі не будуць недзе жыць, колькі вы іх там не прыносілі, яна адляціць ад вас, калі там не будзе некай крыніцы вады. Таму наліваюць невялікія плошкі з вадой і ставяць. Вось, калі вы можете пабачыць, ёсць паілкі для птушак у садах, часам у часопісах вось лістаеш, там ваш прекрасны сад, напрыклад, там стаіць паілка для божых каровак. Неглыбокая, некалькі сантыметраў такая плошачка, такая налітая вадзічка, гэта менавіта для іх. То бок, калі будзеце набываць і разводзіць, усё ж такі вада абавязкова. Да і в агуле можна паставіць для гэтых казурак вады. І самае, што цікавае, прадаюць у асноўным божую кароўку, якая у двухкосці шкодная, асабліва для нас, для беларусаў. Чаму так? Бо гэта інвазіўны від. Гэта не наша прыродная божая кароўка, якая магла бы жыць у нас. Гэта азіяцкая божая кароўка або божая кароўка арлікін.
яна не мясцовая, яна прывазная, яна вельмі агрэсіўная. Гэтыя кароўкі балуюцца нават канібалізмам. Калі не так шмат вось гэтых шкоднікаў, яны могуць есці адна адну, нават так, яны вельмі пражэрлівыя. Канешне, калі у вас там шмат нейкіх шкоднікаў, то гэта добра. Такія галодныя, апетытныя божыя кароўкі прыехалі. Але з часам яны з'ядуць усё, што толькі змаглі, і потым пачнуць есці адна адно. Але яны з'ядуць яшчэ і ўсіх тых, хто жыве з імі побач сярод божых каровак іншых відаў, нашых мясцовых. І гэта вялікая пагроза. З аднаго боку гэта файна, а з другога боку вельмі акуратна трэба гэтым момантам карыстацца. Часам эколагі далі такую мянушку гэтай божай кароўкі, кажуць, што яна шасціногі алігатар. Вось яе нават так і называюць. Як яна выглядае, фота можна будзе пабачыць. Выглядае амаль што як наша звычайная. Вось, і ў адрозненні ад абарыгенных божых каровак яна вельмі актыўная да позняй восені. Яна, менавіта гэта яна лезе да вас у дамы і пытаецца там схавацца. Бо ёй ўсё ж такі гэта азіяцкая божая кароўка, патрэбна больш цяпла. І некалькі слоў скажу пра божых каровак абарыгенных нашых беларускіх. Гэта шэраг відаў, якія распаўсюджаны. Найбольш вядомая нам семікропкавая божая кароўка. Гэта мы яе адпускалі на небка, каб яна ляцела да дзетак. 7 кропачак. Ёсць таксама глашчатая божая кароўка. Гэта 15-кропкавая божая каровачка. Яна вельмі маленькіх памераў, і мы заўжды лічылі ў дзяцінстве, што гэта некая дзетка божай кароўкі. 7-точечная божая кароўка, 7 кропак на чырвоных крылах. Глашчатая божая кароўка, буйны выгляд і жыве толькі ў іглічных лясах. Зменлівая божая кароўка. Яна выглядае крыху інакш, чым іншыя божыя кароўкі, і часам яе нават не асацыююць з божай кароўкай. 15-кропкавая божая кароўка. Яна сустракаецца ў розных лясах, менавіта там, дзе будзе ісці загатоўка дрэва. Вось чамусьці так людзі заўважылі, такая асаблівасць ёсць. 2-кропкавая божая кароўка, таксама наш аўтэнтычны такі від мясцовы. І 16-кропкавая. Вось яна актыўна з красавіка па кастрычнік і зімуе менавіта пад карой, у адрозненні ад іншых божых каровак. Гэта нашыя мясцовыя божыя кароўкі, і вось колькасць іх з кожным годам памяншаецца. Эколагі пра гэта б'юць вельмі такую вялікую трывогу, бо менавіта наяўнасць вось гэтай інвазіўнай божай кароўкі, яна вядзе к таму, што мясцовыя проста выміраюць. Ці магчыма гэта замяненне аднаго віда іншымі? Канешне, магчыма, але ўсё ж такі панам Богам задумана так, што увесь наш гэты свет, ён вельмі ўзаемазвязаны. І спрагназаваць, як жа будзе адчуваць сабе раслінны свет, калі яны згубяць нашых мясцовых божых каровак, вось спрагназаваць, гэта вельмі цяжка. Таму кожны раз, калі вы бачыце божую кароўку, углядайцеся ў яе. Не тое, што яе там трэба забіваць, але вось рэкамендацыі такія, каб набываць у інтэрнэце божых каровак, я б асцерагла вас. А вось мясцовых блюда з вадзічкай паставіць абавязкова. І сапраўды, вось такая цікавая сёння ў нас тэма велікодніца, або божая кароўка, або пасхаліца, маленькі жучок, птушка маці божай, прыгожая легенда, якая з ёй звязана. І цікавостка тое, што нарадзілася гэтая легенда менавіта зараз у актаву Пасхі, якую мы і трываем. Мне падаецца, што ўсе гэтыя гісторыі, якія звязаны з тымі ці іншымі істотамі, вельмі не тое, што цікавыя, а яны вельмі павучальныя.
што ўсё дзесьці там наверсе вельмі было добра задумана, устроена неяк, прыстасавана для нашага чалавечага жыцця. І мы павінны ўглядацца ў прыроду і не парушаць той дом, які нам далі. Спадзяюся, праграма была цікавай, хтосьці новае штосьці для сябе пачуў ці пабачыў. Ну і, канешне же, Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Віншую вас з вялікаднём. Няхай як мага больш будзе ў вашым жыцці сітуацыі, калі вы бачыце, што гэта сапраўды дзеянне Бога. Вось каб гэта было настолькі відавочна, настолькі кранальна, чтобы гэта асвятляла не толькі ваш шлях, але і тых, хто ішоў побач з вамі і таксама бачыў вось гэты свет. Сапраўды гэта важна бачыць тое, што Бог ёсць, Ён жывы і Ён да нас дакранаецца і вельмі часта. Вось. Таму такіх дотыкаў вам і жадаю. З Богом! Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч.